мы не можам паўплываць. На тыдні з'явілася навіна, што ў Беларусі нарэшце вызначылі, на якіх месцах пабудуюць сховішчы ядравых адкідаў. Дзе іх запланавалі і якія могуць быць наступствы ў нашым першым матэрыяле. Улады Беларусі днямі заявілі, што вызначылі 3 перспектыўныя пляцоўкі для будучага пункту захавання радыеактыўных адходаў. Гэта Астравецкі, Мсціслаўскі і Хойніцкі раёны. Але пра выбар месца для такога аб'екту гавораць уже не першы раз. Абмеркаванне працягвалася некалькі гадоў. Будучы пункт захавання будзе абслугоўваць не толькі БелАЭС. Туды маюць трапіць і адходы, якія ўжо ёсць у Беларусі, частка савецкай радыяцыйнай спадчыны. І матэрыялы з пунктаў, куды пасля Чарнобыльскай аварии звозили забрудженную глебу и рэчы пасля дезактывации. Яны сказали, что со 100 штук мы там перевезли не 20, перевезли яны под Минск у ЭКРС. И это заполнило ЭКРС. Это заполнило полностью это сховище радоновское, и тому яны сказали, что нам, коли шло обмеркование еще вот этой национальной стратегии по праці с радиоактивными откидами, яны сказали, что могильник ЭКРС заполнены. Таму нам патрэбен асобны могільнік. У Беларусі ўжо ёсць прадпрыемствы і аб'екты, што займаюцца радыеактыўнымі адходамі. Але для людзей, якія жывуць побач, ключавыя пытанні часта застаюцца без ясных адказаў. Дзе дакладна размешчаныя такія сховішчы, у якім яны стане і хто кантралюе іх бяспеку. Паводле Бессараба, беларуская ЭКРС недалёка ад Менску – гэта аналаг літоўскага майшагальскага сховішча, якое сёлета паспяхова разабралі і цалкам дэмантавалі. Тэрыторыю, як сцвярджаюць, вывелі з-пад радыяцыйнага кантролю. Урад пастанавіў, што нам трэба пазбавіцца ад радыеактыўных адходаў, бо, як бачыце, гэта лес, куды людзі прыходзяць збіраць грыбы. Ён вельмі блізка да Вільні, сталіцы краіны. Асаблівасць радыеактыўных сховішчаў у тым, што небяспека ад іх не заўсёды бачная адразу. Рызыка ўзнікае, калі радыенукліды выходзяць за межы сховішча, трапляюць у глебу і ваду. Гэта адбываецца, калі тэрміны эксплуатацыі могільніку заканчваюцца, канструкцыя старэе і разбураецца. Усё гэта вельмі добра вымываецца, і трапляе ў паверхневыя воды. Паверхневыя воды, значыць, яно трапляе для людзей, яно замацоўваецца ў раслінах, нават у жывёлах, у малаце дзесьці там, трапляе ў людзей і інкарпаруецца ў арганізм, дае ўнутранае апраменьванне. Сергій Бессараб кажа, радыеактыўныя адходы немагчыма проста ўтылізаваць у звычайным сэнсе, іх можна толькі ізаляваць. Як прыклад сучаснага падыходу ён прыводзіць фінскую онкалу – глыбіннае геалагічнае сховішча ў гранітных пародах. З кропкі гледжання ядзернай фізікі радыяцыя на нас заўсёды. Мы не можам змяніць законы прыроды. Вот гэта проста правіла нумар 1. Мы не можам змяніць законы прыроды, мы не можам паскорыць перыяды паўраспада. Всё. Мы не пераскочым цераз галаву Бога. Але мы можам схаваць іх як мага глыбей. Улады Беларусі абяцаюць грамадскія слуханні пра будучы пункт захавання радыеактыўных адходаў. Адкрытае абмеркаванне выбару пляцоўкі паводле афіцыйных паведамленняў мае пачацца ў жніўні. Але пытанне ў тым, ці могуць людзі атрымаць поўныя звесткі да інфармацыю пра цяперашні стан савецкіх могільнікаў, ці дадуць ім магчымасць паўплываць на рашэнне, бо гэта стане чарговай фармальнасцю. Бо радыеактыўныя адходы – гэта не часовая праблема, а адказнасць на стагоддзе. Мне падаецца, гэта той самы выпадак, калі беларускія чыноўнікі будуць адказваць нешта тыпу «мы абавязкова абмяркуем гэта з мясцовымі жыхарамі». Ну, няма слоў. Ну, калі абмяркоўвалі ў папярэдні раз, некаторым з нас мы павінны былі з'ехаць з краіны. Абмяркоўваліся. Дзяржава думае пра цябе, нават калі ты пра яе